Чуть-чуть поднимем. Пульт замест хірургічнага скальпеля. Уролагі за моніторамі. Пад іх наглядам камень з ныркі ў пацыента выдаляе машына. Гэта не аперацыя будучыні, а ўжо сённяшні дзень Брэсцкай абласной клінічнай бальніцы. Вот мы прицелились на камень, в который непосредственно попадает ударная волна, и происходит его обработка в этом месте. В процессе дробления мы контролируем нахождение камня, чтобы он не смещался с помощью рентгена, рентгеноскопии. У такой аперацыі кантакт з пацыентам мінімізаваны толькі падчас падрыхтоўкі і перыядычнай праверкі стану хворага. Урачы жартуюць, у перыяд каронавірусу актуальна як ніколі. Практычна аперацыя на ўдалёнцы, без крыві і без парэзаў. Цэлы хірургічны арсенал замяняе адзін апарат. Урачы называюць яго літатрыптарам, што ў перакладзе драбіцель камянёў. Гэта робіць гукавое ўздзеянне. А далей пясок сам выходзіць з арганізма. Што адметна, пацыент пры гэтым знаходзіцца ў прытомнасці. З камянём у нырцы Пенчук Віталь Калеснік жыве ўжо 5 гадоў. Скарыстацца паслугамі новага кабінета літатрыпсіі ў Брэсцкай абласной прапанавалі ў мясцовай бальніцы. Магчымасць не ўпусціў, як і мы, паразмаўляць з пацыентам прямо падчас аперацыі. Никаких болей нету, слава богу. Ощущения нормальные. Немножко покалывание, как напоминание, когда камень выходит. Вот такое ощущение. Ці падыдзе такая аперацыя пацыенту залежыць ад каменя, памеру і шчыльнасці, індывідуальна, як і колькасць паўтораў працэдуры. У асваенні новай тэхнікі брэсцкім уролагам дапамагае сталічны спецыяліст, аднак і вучыцца трэба не з нуля. Апарат літатрыпсіі ў абласной бальніцы быў і дагэтуль, састарэў. У афіцыйным адкрыцці новага прыняў удзел і старшыня брэсцкага аблвыканкама Анатоль Ліс. У звароце да ўрачоў кіраўнік вобласці падкрэсліў, у перыяд барацьбы з каронавірусам нельга забываць і пра лячэнне іншых хвароб. И вот было принято такое решение, значит, здесь, вот нами, с руководством больницы, и поддержал нас Министерство здравоохранения. Приобрели современный аппарат стоимостью более 450 тысяч евро. 370 тысяч рублей было направлено из бюджета для того, чтобы сделать сам кабинет, обустроить его. И вот я считаю, что получился такой хороший у нас объект. Анатолю Лісу правялі экскурсію па 3 новых кабінетах. Сама аперацыйная, доктарская і дадатковае памяшканне для падрыхтоўкі пацыентаў. Прастойваць новы кабінет літатрыпсіі дакладна не будзе. У год працэдурай драблення камянёў у рэгіёне карыстаюцца парадка 1600 пацыентаў. Учитывая то, что вот мы имеем 1600, и учитывая то, что 105% рост идет по Брестской области ежегодно, мы ожидаем, к сожалению, прирост количества пациентов, которым необходима литотрипсия либо дистанционная, либо контактная. Дистанционная литотрипсия получает примерно 47% пациентов, которые болеют мочекаменной болезнью. Остальные пациенты получают контактная литотрипсия при помощи лазера, либо механический есть аппарат, который дробит как отбойник. Розная по памерах і формах, падобная на фігуркі жывёл і нават зорачкі. А вось гэта фактычна курыная яйка даўжынёй ажно ў 6 сантыметраў. Усе гэтыя камні ў Брэсцкай абласной клінічнай бальніцы дасталі хірургічным шляхам. І вось тут у новага кабінета літатрыпсіі фактычна адзіны мінус. Пасля аперацыі такі сувенір на памяць вы ўжо не забярыце. Владзіслаў Бондар, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».